Караль Наўроцкі афіцыйны прэзідэнт Польшчы. Ён ужо заступіў на пасаду. Таму зараз мы абмяркуем, чаго ад яго чакаць. Чакаць нам, мігрантам у Польшчы, чакаць ураду Дональда Туска і чакаць увогуле ўсёй краіне. Гэта выпуск пра прэзідэнцтва Караля Наўроцкага, пра чаканне ад яго першага прэзідэнцтва. Невядома, ці будзе другое, але гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». У дзень, калі выходзіць гэты падкаст, адбываюцца ўрачыстасці ў гонар новага прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага. Сёння 6 жніўня, а гэта значыць, што некалькі гадзін таму на пасаду заступіў Караль Наўроцкі. А гэта значыць, што тое, што многія злыя языкі у Польшчы лічылі немагчымым, сталася рэальнасцю. Мы здымаем гэты падкаст нашмат раней за 6 жніўня, таму гэта такая наша вітаначка для вас з недалёкага мінулага. Мы ўжо па шчырасці крыху краналіся гэтай тэмы. Мы распавядалі, калі толькі Караль Наўроцкі выйграў выбары, што ад яго чакаць, але прайшло сколькі, 2 месяцы? 2 месяцы. Нешта змянілася. Мы ўжо даведаліся яго каманду, мы даведаліся больш пра яго погляды, мы даведаліся больш пра яго планы. Давай усё гэта абмяркуем. І пачнем з каманды, бо ўсё ж такі прэзідэнт кіруе краінай не сам. Так, дакладна, ты маеш рацыю. Прэзідэнт мае, па-першае, сваю вялікую канцылярыю, якая займаецца абслугоўваннем увогуле справу прэзідэнта. І таксама прэзідэнт мае свой палітычны кабінет. Ён таксама там мае сваіх міністраў і шматлікіх дарадцаў. Некалі мы ўжо абмяркоўвалі, так, бо цягам апошніх 2 месяцаў было вельмі шмат рознай інфармацыі пра тое, хто ўвойдзе ў склад гэтай каманды. Больш за ўсё шуму нарабіла прагназаваная намінацыя Przemysława Czarnka на пасаду шэфа канцылярыі. Мы таксама гэта абмяркоўвалі ў сваім падкасце. Але ўсё ж такі прэзідэнт, спадар прэзідэнт ці, магчыма, кіраўніцтва партыі «Права і справядлівасць» вырашылі інакш. І шэфам канцылярыі прэзідэнта будзе Збігнев Богуцкі. Гэта малады яскравы палітык «Права і справядлівасці». Дарэчы, некалі ён таксама узгадваўся ў нашым падкасце крыху менш за год таму, у той момант, калі яшчэ не было вядома, хто будзе кандыдатам на пасаду прэзідэнта ад партыі ПіС. І вось ён будзе кіраваць канцылярыяй Анджэя Дуда. Гэта Караля Наўроцкага. Здраднік ты. Прабачце, калі ласачка. Так. Трэба, сябры, мне таксама трэба адзвычаецца ад выразу прэзідэнта Анджэй Дуда. Так, канешне ж. Караль Наўроцкі. Паплакалі крыху, узгадалі Анджэя Дуду. Так, такая вось цяжкая, скупая мужская сляза пацякла па маім твары. Дык вось, калі я гляджу на тыя прозвішчы, якія знаходзяцца ў спісе людзей, якія будуць у найбліжэйшым асяроддзі новага прэзідэнта, то першае, што мне прыходзіць на ум, гэта такі журналісцкі выраз, які часта выкарыстоўваецца ў Польшчы сярод палітычных каментатараў, гэта маладыя воўкі, вількі. Сапраўды, калі паглядзець на гэтых людзей, то сярэдні ўзрост, скажем так, даволі нізкі. Ну, дарэчы, як і самого гаспадара прэзідэнта, бо Каралю Наўроцкаму 42 гады. Так, то бок гэта вельмі малады чалавек. Шэфам менавіта палітычнага кабінету новага прэзідэнта будзе Шефернакер. Гэта чалавек, які быў адказны за паспяховую прэзідэнцкую кампанію Караля Наўроцкага. Гэта вельмі таленавіты палітык, гэта вельмі таленавіты спіндоктар, паліттэхнолог. У яго, дарэчы, вельмі, проста неверагодна добрыя кантакты ў Злучаных Штатах Амерыкі. Ось, і гэта сапраўды вельмі важна, бо я шмат разоў гэта падкрэсліваў і заўсёды буду казаць, што добрыя стасункі, прадуктыўныя стасункі са Злучанымі Штатамі Амерыкі гэта проста падмурак сістэмы бяспекі польскай дзяржавы. Таксама там будуць яшчэ некаторыя вельмі яскравыя персоны. Гэта, напрыклад, Ян Кантак, таксама вельмі малады палітык, харызматычны палітык з асяроддзя Збігнева Зёбра. Дарэчы, вось гэта калі яшчэ некалі была партыя суверэнна-польска, так, якая аб'ядналася з правам і справядлівасцю. Ну, карацей, маладая, здольная, на мой погляд, каманда.
каманда з новага пакалення зусім. Ось, канешне ж, усё гэта людзі права і справядлівасці, то бок канчаткова становіцца зразумелым, што гэта ніякі не абыватэльскі кандыдат, ось гэта наш партыйны кандыдат, як сказаў напрыканцы кампаніі Ярослав Качынскі. Ось, што будзе далей, мы, канешне ж, паглядзім, але я спадзяюся, што пачатак прэзідэнтуры будзе актыўным. Слухай, ты сказаў, што па складзе каманды можна сказаць нешта пра прэзідэнтуру. Вось што можна? Ці пра нейкія перспектыўныя напрамкі, ці нейкі фокус? Што можна пра гэта сказаць? На маю думку, ось калі я гляджу на склад каманды, то ў мяне такое адчуванне, што у Польшчы паўстане, можна сказаць, амаль што паўнавартасны ценявы ўрад. Вось увогуле людзі, якія, напрыклад, цікавяцца так палітыкай крыху шырэй за Польшчу, напрыклад, часам чытаюць нешта пра Великабрытанію, то там увогуле ёсць традыцыя. Ёсць традыцыя, што апазіцыя падчас кіравання нейкай партыі так краінай стварае ценявы ўрад. То бок гэта паўнавартасны ўрад, які неафіцыйны, ось, які складаецца з дэпутатаў апазіцыйнай партыі, ось, і які вядзе, скажем так, паралельную працу, так, прапануючы нейкія змены, законы, законапраекты. Вось прыкладна гэтага я магу спадзявацца па камандзе прэзідэнта Навроцкага. Вось, дарэчы, ён сам ужо вось цягам гэтых 2 месяцаў пасля сваёй перамогі падкрэсліваў шмат разоў у розных інтэрв'ю, што ён збіраецца быць актыўным прэзідэнтам. Актыўным, перадусім, у сэнсе законатворчым. Гэта будзе, скажам так, даволі цікавы, нават не даволі, вельмі цікавае супрацьстаянне, вельмі цікавы канфлікт паміж, вось, нарэчы, таксама ёсць у польскай паліталогіі выраз малы палац і дужы палац. Дужы палац, то бок вялікі палац, гэта прэзідэнцкі палац на кракаўскім прадмесці. А маленькі палац гэта канцылярыя прэзідэнта Рады міністраў на алеях Уяздоўскіх. Гэтае супрацьстаянне будзе вельмі яскравым. Я думаю, што іскрыць будзе дакладна. Вось, і заставайцеся з намі. У гэты час мы будзем вам распавядаць пра ўсё самае цікавае. І ў дадзены момант, сябры, калі ласка, пастаўце відэа на паузу і падтрымайце нас праз Buy Me Coffee ці Patreon. Наш падкаст існуе дзякуючы вашай падтрымцы, і мы будзем вельмі вам удзячныя. Базава ты ўжо сказаў, што так, бачна, што гэта права і справядлівасць, але ўсё ж такі, ці гэта такі склад, які будзе дакладна падпарадкоўваць сябе Караля Навроцкага і рабіць усё, што скажа Ярослав Качынскі? Вось тут ёсць вельмі добрае пытанне, бо насамрэч шматлікія каментатары задаюць сабе адно вялікае пытанне. Ці гэта дакладна будзе прэзідэнт права і справядлівасці? Напрыклад, з нашага папярэдняга выпуску вы даведаліся, што Анджэй Дуда, напрыклад, мог і знаходзіў у сабе сілы і смеласць, каб у некаторых справах быць больш незалежным ад партыі маткі, скажам так. Калі гаворка пра Караля Навроцкага, я шмат разоў казаў, што гэта будзе іншы прэзідэнт, і аніжэлі Анджэй Дуда. Так, і шмат што на гэта ўказвае. Перадусім, бэкграунд. Так, Караль Навроцкі гэта чалавек з, па-першае, асяроддзя футбольных фанатаў. Так, гэта чалавек, які звязаны з больш нацыяналістычнымі коламі. І насамрэч, па сваіх поглядах, яму нашмат бліжэй нават да канфедэрацыі, аніжэлі да права і справядлівасці. І вельмі добрае пытанне, што будзе вось у стасунках з Ярославам Качынскім. Ці Караль Навроцкі, напрыклад, не будзе, скажам так, больш актыўна падміргваць Славаміру Мэнсону і Кшыштафу Босаку. Ну, дарэчы, на мою думку, ўсё ж такі яму бліжэй па поглядах менавіта да Кшыштафа Босака. Бо Кшыштаф Босак гэта лідар руху народовага, то бок арганізацыі польскіх нацыяналістаў. Так. Славамір Мэнсон гэта ўсё ж такі лібертарыянства. Так, крыху іншы ўсё ж такі накірунак. На дадзены момант гэта яшчэ не пацверджана 100%, што ў камандзе Анджэя не адпускае Караля Навроцкага, прабачце. Будзе чалавек канфедэрацыі. Ходзяць увесь час чуткі-плёткі па кулуарах, што сярод дарадцаў будзе Марцін Можджонак. Гэта польскі сяткаш, то бок валейбаліст, які цягам апошніх некалькіх месяцаў ён увайшоў у склад, здаецца, нават уступіў у партыю, канфедэрацыю, так, в партыю Нова Надзея Славаміра Мэнсона. Чалавек, які вельмі актыўна падтрымліваў Мэнсона падчас прэзідэнцкай кампаніі,
Ну і, канешне ж, такая намінацыя была б такой пэўнай, скажем так, сенсацыяй, можна сказаць, калі гэта, канешне, афіцыйна пацвердзіцца. Ну і тут Яраславу Качынскаму трэба сапраўды трымаць руку на пульсе, вось, сачыць за гаспадаром прэзідэнтам усімі магчымымі спосабамі пра сваіх людзей, каб выпадкова не апынуцца, скажем так, у сітуацыі, калі канфедэрацыя канчаткова перахопіць ініцыятыву з правага боку палітычнай сцэны гэтай краіны. Ну і ёсць яшчэ адна цікавая асоба, гэта Адам Андрушкевіч. Ось, прозвішча, дарэчы, такое даволі беларускае, правда? Калі вы паглядзіце, дарэчы, выступы Адама Андрушкевіча на нейкіх мітынгах, то такое адчуванне, што чалавек прыехаў недзе з-пад Мядзеля. Ось, так, бо такі падляскі акцэнт проста вытворны, насамрэч, вось, несамавіты. Слухайце, ласка, вельмі цікава. Ну, асоба, насамрэч, цікавая. Гэта чалавек, які быў лідарам Мłodzieży Wszechpolskiej. Гэта такая арганізацыя маладых польскіх нацыяналістаў, якая існуе з 20 гадоў дакладна, калі не больш. Ён у 19-м годзе увайшоў у склад ураду Матэуша Маравецкага, вось, далучыўся да права і справядлівасці, і вось ён будзе намеснікам шэфа канцылярыі Караля Навроцкага. Цікавая асоба. Ось, у яго было шмат выказванняў, дарэчы, пра Беларусь. Ён цёпла выказваўся пра Беларусь, беларусаў, агулам, называючы нас братэрскім народам. Ну, скажем так, мы сапраўды блізкія народы. Вось, крыху былі там і больш супярэчлівыя выказванні пра тое, што трэба збліжацца з Беларуссю. Гэта было яшчэ да пандэміі, так, то бок да 20-го года. За гэта ён, дарэчы, таксама даволі моцна крытыкаваўся. Ён некалькі разоў, прынамсі, як мне здаецца, быў у Беларусі, займаўся справамі польскай меншасці, сустракаўся з Анджеем Пачобутам, з Анжэлікай Борыс у свой час. І вось мне вельмі цікава, які можа ён мець уплыў, напрыклад, на беларускую справу. Вось, бо што там ён думае пра Беларусь як дзяржаву насамрэч, сказаць даволі цяжка. Дарэчы, у палітычным дыскурсе польскім шмат разоў абмяркоўвалася тое, ці не з'яўляецца нейкім такім прарасійскім чалавекам. Вось, мне, скажем так, цяжка ацаніць адназначна, вось, я не суддзя і не буду выносіць прысудаў, але ад гэтага чалавека мы можам спадзявацца нейкіх сюрпрызаў. Я вельмі спадзяюся і хачу верыць, што сюрпрызаў для беларусаў пазітыўных. А я толькі на пачатку вось гэтага спіча пра яго хацеў сказаць, што можа запросім к нам на падкаст, а ты скончыў тым, што ён, магчыма, прарасійскі агент. Слухай, а ведаеш, а гэта сапраўды цікавая ідэя. Можна спрабаваць напісаць. Цікава. Дарэчы, так, гэта насамрэч добрая ідэя. Паглядзім, у каго больш акцэнт у цябе ці ў яго на польскай мове. Хто з Мядзеля. Зараз абмяркуем магчымыя першыя крокі новага прэзідэнта. Тое, што абмяркоўваецца, гэта першыя візіты. Ну і быццам бы тут няма таямніцы. Зразумела, што Караль Навроцкі паедзе ў ЗША. Ці гэта так? Ну, не тое, каб зразумела. Яшчэ падчас прэзідэнцкай кампаніі Караль Навроцкі казаў, што паляціць у Вашынгтон з мензалюндаваннем в Ватыкане. Так, нягледзячы на тое, што ў Ватыкане няма аэрапорта. Вось, ну, але... Можа пабудуюць, можа нешта ведае. Так, верагодней за ўсё, першы візіт будзе ў Вашынгтон. Я б таксама схіляўся менавіта да гэтай думкі, бо Караль Навроцкі падчас кампаніі шматкроць падкрэсліваў вагу стасункаў ЗША. Мы дакладна памятаем таксама ягоны візіт у Белым доме, здымак з Дональдам Трампам. Дарэчы, учора, здаецца, Дональд Трамп на сваёй старонцы ў соцсеці Truth, так, сваёй, напісаў такі вялікі твіт пра Караля Навроцкага, што гэта такая проста неверагодная перамога і што ён вітае новага прэзідэнта 2 месяцы пасля выбараў, але окей. А там было ў канцы как-то «Кіруй зараз капсам». Не, здаецца, вось гэтага не было, але ну, ўсё ж такі так, я ўпэўнены, што гэта будзе ўсё ж такі Вашынгтон, але пацверджання яшчэ пакуль што няма. Гаспадар Дональд, я жартую. У вас выдатная соцсетка, клёвы стыль. Карацей, вось ты ўжо сказаў, што ён будзе карыстацца закантворчай ініцыятывай. Магчыма, у цябе ёсць ужо думкі, што такога ён будзе прапановваць?
Так, я спадзяюся, што пачатак прэзідэнтуры Караля Навроцкага будзе вельмі актыўны, бо прэзідэнт мае заканатворчую ініцыятыву. Ён можа накіроўваць у сваім законапраекты. І ўжо былі галасы, што, скажам так, Караль Навроцкі можа падкласці такую свінню ўраду Дональда Туска і пачаць накіроўваць праекты законаў са 100 канкрэтаў грамадзянскай кааліцыі на выбарах 23 года. Гэта быў бы проста неверагодна прыгожы, такі крыху злы і врэдны вось крок, але прыгожа. Пагадзіся. Наколькі разумею, там ідзе размова пра вось гэтыя падатковыя 60 тысяч злотых звольненыя ад падаткаў. Так, окей, зараз гэта 30 тысяч, з якіх не трэба плаціць падаткі, будзе 60. Можа быць. Туск абяцаў 60. І Караль Навроцкі быццам ўжо... І Караль Навроцкі скарыстаецца гэтым і так збіраецца, прынамсі такія ёсць галасы. Давай вельмі коротка пра гэты канфлікт, бо з аднаго боку кааліцыя абяцала, з іншага боку, гэта дагэтуль не ўведзена, і ты называеш гэта закладзенай бомбай. Чаму? Таму што адкуль грошыкі. Разумееце, падняць гэтую суму ўдвая, гэта азначае проста велізарнейшыя страты для польскага бюджэту. Як я шмат разоў паўтараў у падкасці, каб грошы камусьці даць, трэба іх недзе ўзяць. Так? То бок, з чысці вуснаў гэтых лебушак трэба вырваць, і перакласці ў чужыя вусны. Так. Гэта, на мою думку, амаль што невыканальна на дадзены момант. Канечне ж, пытанні да ўраду Дональда Туска наконт гэтай менавіта прапановы і гэтай абяцанкі задаваліся шмат разоў. І міністр фінансаў Доманьскі, ён падкрэсліваў, што так, нібыта нейкія там размовы і працы ідуць, але, магчыма, неяк там паступова, магчыма, там некалі пазней. Карацей, ўсё ж такі Польшча гэта не Кувейт, калі гаворка ідзе, напрыклад, пра нейкія велізарныя засобы грошай. Але клёва, што ты сказаў менавіта пра Кувейт, я думаю, што гэта не выпадкова, бо у Польшчы знайшлі нафту, і яе пачалі называць новым Кувейтам, але я ўжо паглядзеў, што там не столькі нафты, і там нафты... Па-першае, незразумела такі оф-топ эканамічна. Па-першае, у Польшчы на Балтыйскім моры непадалёку ад Свінаусця знайшлі новыя залежы нафты. Найвялікшая ў гэтай частцы Еўропы. Так. І быццам бы ўжо кажуць, што ўсё, Польшча новы Кувейт, будзе шмат грошай, будзем усе купацца ў золаце, ў нафце і гэтак далей. Не будзем. Незразумела, ці эканамічна выгадна ўвогуле гэта распрацоўваць, бо пакуль што толькі знайшлі і не ўсё падлічылі. Па-другое, там гэтых залежаў хопіць Польшчы на год. 10 месяцаў. Так. А газу на 3 месяцы. Эканамічны блок скончаны, мы не Кувейт. Так, карацей, сябры, вяртаючыся да тэмы, так, Польшчы, на жаль, не Кувейт у гэтым сэнсе, таму такіх вялікіх лішніх грошай, проста няма. Так, і, дарэчы, я аднойчы назіраў вельмі цікавую дыскусію паміж прыхільнікамі права і справядлівасці і непрыхільнікамі права і справядлівасці ў Твітары. І гэтая дыскусія, пры гэтым я выразна бачыў, што гэта рэальныя людзі, не нейкія боты. І мне было цікава паназіраць, што ў галавах у людзей, наколькі людзі не разумеюць эканоміку. Бо калі людзям пісалі, што, гэта нерэальна, гэта вялікія страты для бюджэту. Прыхільнікі увядзення гэтага закону пісалі, якія страты? Бо проста дзяржава перастане забіраць грошы. Яна нічога не страціць. Так, то бок людзі проста не разумеюць, што, скажам так, усё ж такі будзе вялікая, проста велізарная дзіра ў бюджэце, якую трэба неяк заткаць. Звычайна запазычыць. Так, то бок нашыя нашчадкі будуць хадзіць у адных трусах, бо будуць сплочваць крэдыты, як некалі румыны пасля кіравання Чаўшэску. Дык вось, так, я упэўнены, што гэта можа быць адзін з першых крокаў, і ўвогуле Караль Навроцкі такіх крокаў будзе рабіць, я ўпэўнены, шмат. З гэтых 100 канкрэтаў, які абяцаў Дональд Туск, за што вось і, скажем так, паплаціўся і Рафал Часкоўскі 1 чэрвеня, не выканана вельмі шмат. Таму, скажем так, канцелярыі прэзідэнта Караля Навроцкага нават не трэба шмат рабіць. Бярэш, кладзеш на стол 100 канкрэтаў і па спісачку. Проста вось пункт за пунктам. То бок Караль Навроцкі, першыя крокі, па сутнасці, мы яшчэ падрабязна пра гэта пагаворым, але развальваць урад Дональда Туска. Аслабляць усімі магчымымі спосабамі і паказваць, што гэты ўрад не выконвае свае абяцанні. Такім чынам Караль Навроцкі будзе працаваць на будучы паразу кааліцыі, кіруючы ў дадзены момант на наступных выбарах у Сейм.
і на новую уладу правую. Менавіта так. Незразумела, ці толькі піс, ці піс канфедэрацыі, ці ўвогуле нейкая час новая... пакажа. Час пакажа. Час Ці нават пакажа. грамадзянская платформа з Ой, канфедэрацыяй. ёсць такія меркаванні. Давай паразмаўляю тут пра пытанне мігрантаў. Мы казалі ў мінулым выпуску, што Анджэй Дуда вельмі добра ставіўся да пытання Беларусі, добра ставіўся да пытання Украіны, шмат чаго добрага зрабіў, за што яму яшчэ раз дзякуй. Што Караль Наўроцкі? Па-першае, так, усё ж такі трэба падкрэсліць ізноўку, што Польшча не прэзідэнцкая рэспубліка, Польшча парламенцкая рэспубліка. Канешне ж, варта ўзгадаць, што былі нейкія прапановы, скажем так. Дарэчы, мы ўзгадвалі іх у адным з апошніх выпускаў, каб, напрыклад, палякі мелі першынства у медыцынскім абслугоўванні, так, у дзяржаўных шпіталях і паліклініках. То бок, вось такая норма, калі б яна была ўведзена, гэта вельмі моцна дыскрымінавала б людзей іншаземнага паходжання, так, тым больш у пытаннях аховы здароўя, з чаго рабіць проста, насамрэч, нельга. Я не думаю, што такая норма будзе ўведзеная, бо, сапраўды, Польшчу засыпалі б скаргамі ў ЕСПЧ, так, Еўрапейскі суд па правах чалавека, і калі б здарылася нейкая трагедыя, напрыклад, нехта не дачакаўшыся дапамогі памёр бы, напрыклад, так, то Польшча не расплацілася б. Ось, то бок, пайшлі б проста было б абурэнне на ўвесь свет. Насамрэч, так рабіць нельга, і я спадзяюся, што такога не будзе. Але, канешне ж, варта ўзгадаць пра агулам халоднае, напрыклад, стаўленне Караля Наўроцкага да Ўкраіны. Ось, дарэчы, пра Беларусь ён асабліва, я вось капаў інтэрнэт, Мне здаецца, увогуле нічога не казаў. Толькі там, недзе ў кантэксце стасунка агулам з Расіяй, так пра... ён жа ўсё ж такі быў шэфам Інстытута нацыянальнай памяці, так ён займаўся вось памяццю польскіх герояў, якія загінулі ў войнах, напрыклад, там недзе, напрыклад, таксама на тэрыторыі сучаснай Беларусі, так, помнікі, а вядома, што там з гэтым ёсць пэўныя пытанні, так. Але акрамя гэтага амаль нічога. Таму пра беларусаў нешта канкрэтнае сказаць цяжка. Дарэчы, цікавы факт, што Караль Наўроцкі знаходзіцца ў вобшуку у расійскім. Так, ён знаходзіцца у вышуку, так, у Расійскай Федэрацыі за знішчэнне савецкіх помнікаў. Там гэта паваенныя розныя помнікі, якія былі па ўсёй цэнтральна-ўсходняй Еўропе. Так. Вяртаючыся да справы Украіны. Я думаю, што нашы гледачы памятаюць, Караль Наўроцкі шмат разоў вказваўся на гэты конт і пра тое, што ён не бачыць Украіну ў НАТО і ўвогуле не падтрымлівае членства Украіны ў НАТО. Пра Еўрапейскі Саюз ўвогуле маўчаў. Таксама у яго былі, скажам так, завочныя канфлікты з прэзідэнтам Зеленскім падчас кампаніі. Але трэба прызнаць, што пасля ўжо абрання рыторыка крыху змянілася. Змянілася перадусім не тое, каб на прыязную, але на канструктыўную. І я гэта вітаю, і мне гэта падабаецца, што ўсё ж такі быць кандыдатам у прэзідэнты і быць прэзідэнтам ці прэзідэнтам-электам гэта ўжо дзве розныя рэчы. Так, тут ужо уваходзяць вельмі моцна нацыянальныя інтарэсы. І з таго, што я чуў з розных інсайтаў, што Анджэй Дуда вельмі шмат намаганняў прыклаў цягам апошніх 2 месяцаў, каб дагрукацца да Караля Наўроцкага і ягонага асяроддзя, каб не запусціць гэтую справу. Так, бо для Анджэя Дуды гэта вельмі важна персанальна. Адзінае, што, канешне ж, чаго я спадзяюся ў стасунках з Украінай, тое, што будзе вельмі вялікі ўвесь час ціск на справу Валыні. Так, дарэчы, нядаўна, калі мы здымаем, з тыдзень таму, там, я ўжо не памятаю дакладна, пару тыдняў таму, так, была гадавіна чарговая валенскай рызні, і Караль Наўроцкі ізноўку падкрэсліў важнасць вырашэння гэтай справы для нармалізацыі ў будучыні стасункаў паміж украінскімі і польскімі народамі. Мы гэтую тэму так ускользь некалькі разоў, прынамсі, падымалі на нашым падкасці. Я ў гэтую тэму сапраўды не хачу лезці глыбока, бо гэта нас, як беларусаў, не тычыцца. Але выкажу ў чарговы раз свае спадзяванні, што некалі палякі з украінцамі змогуць дамовіцца, паяднацца і вырашыць гэтую жудасную праблему, якая існуе паміж гэтымі народамі. Але што агулам да пытання мігрантаў? Што Караль Наўроцкі? Бо мы кажам, што ён быццам бы больш канфедэратам бліжэй. Што тут можна сказаць, прагназаваць?
Ну, ведаеш, я думаю, што можна спадзявацца, што калі будуць з'яўляцца прапановы нейкіх, так скажем так, нейкага закручвання гаек, так, своеасаблівага. У некаторых пытаннях, якія тычацца побыту, уладкавання мігрантаў у Польшчы, то, на мою думку, Карен Наўроцкі можа такія ініцыятывы нават падтрымліваць. Асабліва здаецца мне, што гэта вось апошні год. Так, сталася ўсё больш і больш яскрава заўважалі, ну, канешне ж, былі і пратэсты антымігранцкія нядаўна, што сітуацыя змяняецца, прынамсі ёсць, напэўна, адчуванне, што вы нешта вісіць у паветры. Скажам так, год таму такога яшчэ, прынамсі, так моцна і так выразна не было. Сітуацыя змянілася. Палітыкі глядзяць на даследаванне. Палітыкі манітораць даследавання. Яны маюць свае закрытыя даследаванні, якія не публікуюцца. Яны ведаюць, якія настроі пануюць у грамадстве ў дадзены момант. Я вось, дарэчы, у выпуску пра пратэсты супраць мігрантаў казаў, што я вельмі спадзяюся, што у палітыкаў нейкі момант хопіць розуму, так, каб перастаць даліваць бензіну ў гэтае полымя, бо, ну, сапраўды сітуацыя можа выйсці з-пад кантролю. І старайцесь на гэтым, дарэчы, Польшча. Цягам апошняга месяца я вельмі моцна сутыкнуўся са службай аховы здароўя ў Польшчы. Вы не паверыце, колькі працуе там беларусаў, лекараў беларусаў, колькі працуюць украінцаў. І гэтыя людзі ратуюць таксама палякаў. Так? То бок, калі раптам гэтыя людзі знікнуць, ну, то прабачце, а што рабіць? Дарэчы, вось з падобнай праблемай сутыкнулася ў свой час Великабрытанія, так, калі лекары і медперсанал з усходняй Еўропы пачаў з'язджаць. Так? Ну, з'явіўся вялікі дэфіцыт, які так ёсць увесь час, так, у службе аховы здароўя ў кожнай краіне, здаецца, але гэты дэфіцыт павялічыўся, ну, і праблема была ў англічан. Таксама можа быць і з палякамі. Вяртаючыся да Карля Наўроцкага, я думаю, што можна спадзявацца нейкіх ініцыятыў, не тое, каб там забараніць уезд, ось, хаця такія прапановы, дарэчы, ёсць, так, каб з некаторых краін, напрыклад, тыпу Афганістан, Сірыя і вось нейкія такога тыпу краіны. Калі гаворка ўжо ідзе пра мігрантаў, напрыклад, вось з суседніх краін, то можна спадзявацца, што могуць быць нейкія змены, скажем так, на больш жорсткі падыход у пытаннях, напрыклад, легалізацыя. Ну, дарэчы, гэта таксама ўжо адбываецца. Так, можна ўзгадаць павелічэнне коштаў падачы на грамадзянства, якое адбылося недавно. Пры гэтым такое павелічэнне сапраўды сур'ёзнае. Так? Ну, я думаю, што ўсё будзе ісці вось у гэтай канве ў найбліжэйшы час. Як далёка гэта зойдзе? Ну, тут, насамрэч, у мяне няма шклянай кулі. Ось. І я думаю, што наўрад ці нехта можа прадказаць нешта такое. Тут можна толькі, скажем так, страляць пальцам у неба. Калі вам падабаецца наш падкаст, калі ласка, паставце падабайку, напішыце каментару падтрымку і дашліце спасылку на наш падкаст сябрам і сяброўкам. Пераходзім да апошняй тэмы адносінаў з урадам Дональда Туска. Ты ўжо сказаў, але давай падрабязна пра гэта распавядзем. Быццам бы варта чакаць супрацьстаяння цяжкавеса Дональда Туска і такога маладога воўка новічка, але вельмі амбітнага. Вельмі амбітнага. Распавядзі пра гэта. Так, я думаю, што адной з галоўных мэтаў Карля Наўроцкага будзе знішчыць Дональда Туска. Пры гэтым, ну, ён, дарэчы, падкрэсліваў яшчэ вось нядаўна, так, што ён лічыць Дональда Туска найгоршым прэм'ерам у гісторыі сучаснай Польшчы. І ён гэтага прытрымліваецца, дарэчы. І што мяне асабіста яшчэ вельмі цікавіць, гэта як будзе адбывацца супраца ў галіне міжнародных стасункаў. Бо Дональд Туск майстар, скажем так, каб прыніжаць прэзідэнта менавіта вось у гэтых ягоных кампетэнцыях. Дастаткова ўзгадаць ягонае баданне некалі там рагамі з Лехам Качынскім, якое таксама ўвайшло ў гісторыю. Знакамітыя два крэслы, так, падчас паседжанняў Еўрапейскай рады, напрыклад. Калі мы з табой запісваем гэты падкаст, то даслоўна там 5 гадзін таму прынёс прысягу новы ўрад кааліцыі. Ось адбылася так званая рэканструкцыя ўраду Дональда Туска. У ім з'явілася вельмі шмат новых твараў, адбыліся розныя там перастаноўкі. Дарэчы, віцэ-прэм'ерам стаў Сердаслаў Сікорскі, пайшоў на павышэнне, скажем так, цяпер ён палітык яшчэ вышэйшага рангу. Ну, ён ўсё яшчэ міністр замежных спраў, але яшчэ і віцэ-прэм'ер, дакладна. Канечне ж, там ёсць некалькі твараў, якія, скажем так,
даволі супярэчлівыя. Гэта, напрыклад, новы міністр справядлівасці Журак. Вось гэта суддзя. Як суп. Як суп, дакладна. Ось, і гэта суддзя, які точыць зубы на права і справядлівасць. Ось, і у яго з імі стасункі вельмі дрэнныя, у іх там асабістыя задры. Будзе вельмі цікава паназіраць, як Караль Наўроцкі будзе усімі магчымымі і немагчымымі спосабамі, скажем так, спрабаваць укласці палкі ў калёса, уколы, так, ураду, каб зрабіць усё магчымае, каб перамога права і справядлівасці, якая, скажем так, ну, на дадзены момант астролагі кажуць, што яна адбудзецца, ось, каб яна была як мага больш значнай. Падаецца, што ўрад Дональда Туска і без Караля Наўроцкага робяць усё, каб гэтая перамога была проста разгромнейшая на наступных парламенцкіх выбарах. Дакладна, яны, ну, скажем так, спецы па харакірі, і, на маю думку, вось гэтая рэканструкцыя, якая адбылася, не ў шмат чым дапаможа. Канечне, паглядзім, ось, але сам той факт, што пра рэканструкцыю і пра рашучыя дзеянні Дональд Туск аб'явіў на наступны дзень пасля прэзідэнцкіх выбараў, то бок 2 чэрвеня, а рэканструкцыя ўраду адбылася толькі 23 ліпеня. Ось, то бок 2 месяцы было такое размазванне саплёў, ведаеш, па нейкай паверхні. Вось, і амаль што ніякіх дзеянняў. А з новым прэзідэнтам гэта будзе яшчэ больш складана. Але чаго я спадзяюся і, ну, што я хачу верыць, гэта ў тое, што таксама як і з прэзідэнтам Дудам, прынамсі супрацоўніцтва ў пытаннях бяспекі Польшчы будзе адбывацца добра. Вось, бо ўсё ж такі гэта польскі нацыянальны інтарэс. Я як польскі грамадзянін і ты як жыхар Польшчы і нашыя гледачы таксама, я думаю, нам усім залежыць на тым, каб адчуваць сябе тут бяспечна і каб Польшча была бяспечнай краінай. Я з табой згодны, але хтосьці можа сказаць, што менавіта праз нас з табой, мігрантаў, Польшча і становіцца небяспечнай краінай. Тут такое, ведаеш, пытанне. Ой, што лічыць пытаннем бяспекі проста? Ну, гаворка, конечно ж, ідзе перадусім пра пагрозу вонкавую. Так, у нас усё ж такі тут сусед ёсць такі, вось, які, скажем так, не зусім адэкватны і паводзіць сябе як алкаш з белачкай. Вось, ну, зноў пагуляем у гульню, што за краіны пачынаецца на ра, а скончваецца на се. Так, ніхто не ведае, што гэта за краіна, конечно ж. Ужо сёння, у дзень гэтага выпуска, гэта першы дзень эры Караля Наўроцкага. Сёння будзе першая прэзідэнцкая ноч. Пішыце ў каментарах, як вам жыць у Польшчы Караля Наўроцкага. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, як вы думаеце, чаго чакаць нам, іншаземцам, які жывуць у Польшчы, ад новага прэзідэнта Караля Наўроцкага? Мне вельмі цікава пачытаць вашыя меркаванні. Дарэчы, эра Караля Наўроцкага — гэта яшчэ і добрая нагода пачаць вучыць польскую мову, калі вы яшчэ чамусь не пачалі, і рабіць гэта лепш дзе? У школе польскай мовы «Польскі на так». Спасылка ёсць у апісанні, а промакод зроблена на зніжку аж у 15%. Вось, вельмі раю, вучуся сам. Хацеў сказаць, вучыцца і Кірыл, але калі Кірыл не ведаў польскай мовы, дакладна б я яго зацягнуў вучыцца таксама, бо шмат сяброў, дарэчы, ўжо па майму прыкладу пайшлі таксама вучыцца, таму далучайцеся. Так, я сябе просто дадам, што у Макса сапраўды робіць вялікія поспехі ў польскай мове, я гэта вельмі выразна заўважаю, таму, калі ласка, карыстайцеся. Запрашаем. Гэта быў падкаст, зроблены ў Польшчы. Да сустрэчы праз тыдзень.